Дзень добры, панове! Вёска Магілёўцы. А знаходзіцца гэтая вёска, паважанае панства, у Пружанскім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, што да назову Магілёўцы, то кажуць так, вось пераселенцаў, значыцца, з-пад Магілёва, ну, з Магілёва, ведаце, горад такі ёсць, Магілёў, ну, такіх называюць магілёўцамі. І тут калісьці вось з'явіліся такія пераселенцы, хлопцы, значыцца, з дзяўчатамі ды дзецьмі малымі. Ну і пытаюцца, скуль людзі добрыя прыйшлі, а яны говораць, з-пад Магілёва, а, магілёўцы, значыцца. Ну вось тыя магілёўцы тут пасяліліся, іх не пацеліш і пачалі зваць магілёўцамі. Ну дык што, заглянем да гэтых магілёўцаў у госці. Хаця вось некаторыя, паважанае панства, сцвярджаюць, што вось выхадцы з Магілёва да назовы гэтай вёскі Магілёўцы не маюць ніякага дачынення. А ўся справа ў тым, што назова пайшла ад старажытнага могільніка, могілкі, магілёўцы, што вось тут, значыцца, ёсць старажытныя могільнікі, дзе былі, значыцца, пахаваныя воіны, загінуўшыя ў баях. Вось, і такіх могілак, паважанае панства, тут вакол вельмі шмат. Тут ёсць і курганы, і могілкі. І вось недалёк ад магілёўцаў, вось каля вёскі Шпакі, захаваліся вось гэтыя могілкі. Ну і пра гэты могільнік ніхто нічога не ведае. Мясцовых жыхароў пытаўся, яны кажуць, дзеткі, не пры нашай памяці гэта ўсё было. Бог яго ведае, хто тут, кажа, пахаваны. Навукоўцы таксама сюды прыязджалі, ніякіх надпісаў на гэтых камянях, раскіданых па гэтай гары, таксама не мае. І вось навукоўцы кажуць, сфатаграфавалі гэта ўсё тут і паслалі ў Кіеў. І з Кіева прыйшоў адказ, што гэта варажскія могілкі. Вось, панове, і сапраўды, колісь вось тут праходзіў шлях з варагаў у грэкі. Тут і вёскі ж з назовамі пазаставаліся такія валокі, перавалокі. І зусім магчыма, што вось гэтыя могілкі яшчэ з тых колішніх варажскіх часоў. Мы ідзем сустракаць і дзень вясну, стрэлы сонца свецяць нам скрозь пыл смугу. Вечнасць правіш ты, правіш на зямлі. В наших сэрцах наша моц, святым агні.
і яшчэ адна версія узнікнення назовы гэтай Магілёўцы. Ну, расказваюць, што, магчыма, назова ўзнікла дзякуючы першым уладарам, вядомым у летапісах гэтага паселішча, а ім і з'яўляюцца шляхцічы-быхаўцы. А шляхцічы-быхаўцы адносіліся да гербу Магіла. Адсюль, кажуць, і назова гэта паселішча Магілаўцы. Ну, дарэчы, герб Магіла выглядае так. Род быхаўцаў, паважанае панства, гэта вельмі старажытны, значыцца, ліцвінскі род, ну, беларускі. І ў Вялікім княстве літоўскім яны, значыцца, займалі высокія пасады. Яны займаліся такой адукацыйнай дзейнасцю, былі добрымі ваярамі, служылі добраайчыне. Но Оля гаворыць, што не заўсёды іхнія такія погляды супадалі з афіцыйнымі поглядамі. Я не ведаю, што такое утварыў, значыцца, адзін з уладароў магілёўцаў, Самуэль Быхавец. Ну, хто знае, можа, на ўлады сказаў слова дзе якое. Ну, самі знаеце, як жа оно бывае. Ну, адным словам, загадам караля Рэчы Паспалітай, Янам Сабескім, гэты Самуэль Быхавец быў асуджаны на вечнае выгнанне. Незалежнымі меркаваннямі і самастойнасцю вызначаліся, значыцца, і асобы слабага полу у гэтым слаўным родзе быхаўцаў. У сярэдзіне 18 стагоддзя на ўсю Рэч Паспалітую прагучала імя Розы Быхавец. Кажуць, яна, жанчына была вельмі незалежнай і самастойнай, такая вельмі неугамонная была. І яна насуперак волі бацькоў выбрала сама сабе мужа. І выбрала вельмі беднага шляхціча Адама Біспінга. А пайсці колісь насуперак волі бацькоў, ды яшчэ жанчыне, гэта было нешта з роду фантастыкі. Ну, а заснавальнікам, панове, гэтага заможнага роду быхаўцаў быў такі Міцько Быхавец. І у яго было 3 сыны – Васіль, Васько і Андрэй. І гэта былі баяры смаленскія. І за добрую, верную службу кароль, значыць, і вялікі князь Вялікага княства Літоўска Жыгімонт I стары дорыць ім вельмі шмат фальваркаў і маёнткаў, сярод якіх, значыцца, былі і магілёўцы. Ну, а адным з самых такіх знакамітых уладароў магілёўцаў з гэтага роду быхаўцаў гэта быў такі Язэп Быхавец, які, дарэчы, быў вучням знакамітага філосафа Канта. Гістарычная даведка. Язэп Уладзіслаў Быхавец нарадзіўся ў 1778 годзе. Філосаф, перакладчык філасофскай літаратуры, у тым ліку і твораў свайго настаўніка Эмануіла Канта. Скончыў галоўную школу Вялікага княства Літоўска ў 1794 годзе. Пазней займаўся ва універсітетах Франкфурта на Одары, Гётынгена і Кёнігсберга. Служыў у французскім войску з 1806 по 1809 год. Пазней у Міністэрстве справядлівасці ўрада Варшаўскага герцагства. З 1812 года падчас вайны з'яўляўся ад'ютантам неапалітанскага караля Мюрата. Марыў з дапамогай Напалеона аднавіць Вялікае княства Літоўскае. Пасля завяршэння напалеонаўскіх войнаў жыў у Варшаве. У 1817 з'ехаў у Вільню, дзе і памёр 5 ліпеня 1845 года. У Язэпа, паважаныя, быў трыечны брат, якого таксама звалі Язэп Быхавец. І ён таксама быў вельмі таленавітым хлапцом. І ён, дарэчы, з'яўляўся камергерам у апошняга караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўска. А яшчэ ён быў кавалер ордэна святога Станіслава. Дык расказваюць, паважаныя панства, што гэта менавіта пры ім, пры Язэпу, значыцца, быхаўцу, тут, у Магілёўцах, закладалася сядзіба. Закладаўся, панове, гэты цудоўны парк. Парк быў закладзены ў барочным стылі. Тут знаходзіліся вялікія газоны, клумбы і кусты. Расло вельмі шмат розных кветак у адпаведнасці з порамі года. Мелася маляўнічая сажалка з белымі лілеямі, каля якой стаяў стол на гранітнай ножцы. А яшчэ ў парку была радавая капліца на высокім падмурку з вялізнымі вокнамі. Але ад капліцы нічога не захавалася. Яна была разрабавана і знішчана пасля
1939 года. А ад всяго паркавага комплексу захаваліся толькі фрагменты ліпавай алеі ды дрэўныя групы з ліственніц, соснаў, ёлак, таполяў белых ды клёнаў татарскіх. А вось у парку, паважанае панства, ў сярэдзіне 18 стагоддзя шляхцічы-быхаўцы пабудавалі вось гэты палац. І ён, я вам скажу, што нейкім дзівам, але вось, ну, з пераменамі, конечно, але дайшоў да нашых дзён. Ну, палац раней быў, правда, двухпавярховы гэты, накрыты чатырохсхільным такім гонтавым дахам. Тут яшчэ стаялі калоны былі. Ну, а ў сярэдзіне, кажуць, гэты палац вельмі быў, ну, вельмі багата і прыгожа аздоблены. Прыгажосцю вылучалася мэбля палаца ў стылі ампір, аздобленая бронзай. На сценах меліся партрэты продкаў. У зашклёных шафах значны збор саксонскага фарфоравага посуду на 100 асоб. На сценах віселі карціны, бронзавыя кандэлябры. Вельмі цікава былі аздобленыя більярдная, музычны салон, сталовая, кабінет, спальні, пакой для адпачынку. У іх меліся кафельныя печы, каміны. У пакоі, які насіў назоў скарбніца, меліся краты, за якім змяшчаўся вельмі каштоўны збор манет і старадаўняй зброі. Усе гэтыя каштоўнасці, панове, бясследна зніклі, а ў палацы сёння размяшчаецца больніца для псіхічна хворых. Самы вялікі пакой у гэтым палацы, панове, колісь быў. Гэта бібліятэка. Вось у гэтай бібліятэцы уся мэбля была зроблена з карэльскай бярозы. А ў нішах тут віселі жырандолі з каляровага, значыцца, венецыянскага шкла. А пасярод бібліятэкі стаяў вялізны круглы стол. Побач была канапа, кажуць, на якой магло сесціся адразу 20 чалавек. Але самае галоўнае, панове, гэта, канешне, кнігі. Тут вось знаходзілася больш за 3000 тамоў розных кніг і старажытных рукапісаў. І вось у 1830-е гады тут у гэтым палацы пражываў такі Александр Быхавец, які, кажуць, вельмі любіў пачытаць гэтыя старажытныя кнігі, пакапацца ў гэтых рукапісах, сабраных яшчэ ягонымі продкамі. І вось сярод усіх гэтых рукапісаў у бібліятэцы Александр Быхавец знайшоў такі, які яго вельмі зацікавіў. І ён яго вырашыў паказаць свайму знаёмаму гісторыку Тэадору Нарбуту. Нарбут, калі прачытаў гэта, значыцца, рукапіс гэты, то ён сказаў: «Александр, ты прывёз мне просто нейкі цуд, да, я тебе, дарагі, расцалую, ты мой». Ну, і я, кажа, абавязкова гэты рукапіс апублікую. І ў 1846 годзе Тэадор Нарбут стрымаў сваё слова і надрукаваў гэты рукапіс. Ну, а паколькі гэты рукапіс знаходзіўся ў быхаўцаў і прывёз яго да Нарбута Александр Быхавец, то Тэадор Нарбут яго так і назваў гэты рукапіс «Хроніка быхаўца». Гістарычная даведка «Хроніка быхаўца» прысвечана гісторыі Вялікага княства Літоўска ад легендарных часоў да пачатку 16 стагоддзя. Частка твора складаецца з дакументальных запісаў і гістарычных апавяданняў пра мінулае Беларусі і Літвы, гісторыі беларуска-літоўскіх княжацкіх і магнацкіх родаў, пра значныя падзеі унутранага і знешнепалітычнага жыцця дзяржавы. Дамінуючая тэма ваенна-патрыятычная. Шмат сторонак аўтар прысвяціў апісанню паходаў і бітваў. Асаблівай жывасцю і літаратурнай дасканаласцю вылучаюцца апавяданні пра адзін з паходаў Альгерда на Маскву, Грунвальдскую бітву. Прыкметна непрыязнае стаўленне аўтара хронікі да кіруючых колаў Польшчы, у якіх ён бачыў галоўных ворагаў незалежнасці сваёй радзімы. Адначасова храніст высока ставіў ролю беларуска-літоўскіх феадалаў у гісторыі Вялікага княства Літоўскага у абароне яго дзяржаўных інтарэсаў. У хроніцы быхаўца выявіліся імкненні і погляды патрыятычна настроенай часткі мясцовай шляхты, заклапочанай гістарычным лёсам сваёй дзяржавы. Напісана на старабеларускай мове, перакладзена на сучасную беларускую мову, літоўскую і расійскую. Вось лічыцца, паважанае панства, што асноўнай прычынай стварэння гэтай хронікі гэта стала вайна з Масквою, падчас якой вось Вялікае княства Літоўскае панесла такія вялікія
тэрытарыяльныя страты. Ну і гэта ўсё выклікала вось у нашых патрыятычна настроеных ліцвінаў такое добрае імкненне нагадаць аб велічных гераічных старонках барацьбы з Масквою, што і наша ліцвінскае кап'ё стаяла ля сцен Масквы. Вось што. Ну і гэты вось рукапіс, ён доўгі час захоўваўся вось у Тэадора Нарбута, але калі той памёр, то рукапіс бясследна знік. Пасля смерці Александра, ну, які перадаў хроніку Тэадору Нарбуту, магілёўцы перайшлі да ягонага сына Станіслава, які з'яўляўся генералам штаба і начальнікам 5-го корпуса ў Адэсе. Ён быў жанаты на княжной Тэрэзе з роду Друцка-Любецкіх. Ну і калі Станіслав выйшаў у адстаўку, то ён разам з жонкай пераехалі сюды ў Магілёўцы. І вось тут на каталіцкіх могілках, недалёк ад Магілёўцаў у вёсцы Барысікі, захавалася іхняя магіла. Вось тут, панове, і пахаваны генерал Станіслав Быхавец і ягоная жонка Тэрэза Быхавец з роду Друцка-Любецкіх. Ходячи вось па гэтых могілках, дзе пахаваны генерал Станіслав Быхавец разам з жонкаю, тут я знайшоў яшчэ магілу аднаго генерала. Тут яшчэ пахаваны генерал артылерыі войска расійска Казіроўскі. Ну, вось мясцовыя жыхары гэтай могілкі называюць ці каталіцкімі, ці польскімі могілкамі. Хаця на гэтых могілках ёсць і шмат магіл праваслаўных. І вось сярод праваслаўных магіл яшчэ знайшоў тут магілу графіні Екатерины Мікалаеўны Горн, якая паходзіла з роду князёў Балконскіх. Пасля вось быхаўцаў магілёўцы перайшлі да не менш знакамітага роду Дзяконскіх, да Казіміра і Стэфаніі Дзяконскіх. Ну вось Казімір і Стэфанія дзетак сабе не нажылі, і таму яны усынавілі родзіча Альбіна Дзяконскага, якому пазней і перадалі магілёўцы. Дык вось Альбін Дзяконскі і стаў апошнім уладаром гэтага паселішча. Альбін Дзяконскі, кажуць, ён не вельмі любіў займацца гаспадаркай. Яго вабілі і іншыя рэчы. Ён, панове, цудоўна іграў на скрыпцы і пісаў вершы. У Варшаве ён выдаў некалькі зборнікаў сваіх вершаў, а апошняя ягоная кніга пабачыла свет перад самай другой сусветнай вайной у 1939 годзе. Кнігу ён так сваю і назваў «Зялёныя магілёўцы». Ну, але вось у 1939 годзе, калі сюды ўвайшлі бальшавікі, то яны паэта кінулі ў застенкі НКВД. Там і скончыліся ягоныя дні на гэтай грэшнай зямлі.
Выпьешь, я говорит, моя стороной поделюся на реечка быстрая. І шляхтичы дзяконскія, і шляхтичы быхаўцы былі вялікімі патрыётамі сваёй вось бацькаўшчыны Беларусі. Яны былі сапраўднымі беларусамі, ну, ці колісь казалі літвінамі. Падчас паўстання Кастуся Каліноўскага, вось брат Александра, быхаўца Адам Быхавец, ён падтрымаў Кастуся Каліноўскага, удзельнічаў у паўстанні, за што пазней быў высланы ў Пензенскую губернію. А ягоныя родныя пляменнікі, вось генерал Станіслаў, ягоны брат Казімір патрапілі пад паліцэйскі нагляд. Удзельнічаў у паўстанні Кастуся Каліноўскай караль Дзяконскі, які пасля задушэння паўстання быў засланы на катаргу на 8 гадоў. І вось ці то быхаўцы, ці то дзяконскія, а можа яны і разам вось каля магілёўцаў на старым курганным могільніку паставілі вось гэты помнік у памяць аб паўстанні 1863 года. У памяць аб хлопцах Кастуся Каліноўскага, якія змагаліся, не шкадуючы свайго жыцця за свабоду і за незалежнасць сваёй бацькаўшчыны Беларусь. Помнік паўстанцам паставілі вось на курганным могільніку. Тут, паважаны, было калісьці 7 курганоў. Але вось падчас раскопак, які тут праводзілі навукоўцы, гэта ўсе 7 курганоў былі знішчаныя. Зараз тут не засталося ні аднаго кургана. А гэта былі курганы 11 стагоддзя. Вось і належалі яны дрыгавічам. Ну, а яшчэ мясцовыя жыхары мне распавялі, што тут таксама стаяў яшчэ адзін помнік. Помнік рыцару Завішы Чорнаму, які удзельнічаў у бітве пад Грунвальдам, які тут колісь жыў вось у Магілёўцах і тут вось на гэтым могільніку быў пахаваны. У Магілёўцах у школе, паважаныя, ёсць краязнаўчы музей, дзе захоўваецца вось гісторыя гэтай вёскі Магілёўцы, якая збіраецца па крупіцах. Ну, а стварала вось гэты ўвесь музей мясцовая настаўніца гісторыі Вера Віктараўна Терехава. Вось Вера Віктараўна Терехава, якая стварыла разам з вучнямі музей краязнаўчы ў школе, яна сабрала вельмі шмат матэрыялу вось пра саміх род быхаўцаў, пра дзяконскіх, пра сядзібу вось гэтую Магілёўцах і пра самі Магілёўцы. Яна кажа, што колісь вось побач з палацам у парку быў насыпаны курган, а на кургане стаяў крыж. Ну і вось калі сюды вайшлі бальшавікі, то яны далі загад, каб крыж прыбралі з гэтага кургана. Ну, але з мясцовых людзей ніхто не захацеў браць на сябе такую адказнасць. А адзін дзядзька тут мясцовы, кажуць, узяўся за гэта. Ён гэты крыж узяў з кургана, гэта вырваў там, прынёс вось сюды да рэчкі і ўкінуў яго ў ваду. Ну, укінуў ён, кажа, ў ваду яго і пачаў хадзіць сам не свой. Хадзіў так, а пасля прыйшоў сам сюды на бераг гэтай рэчкі і туды, дзе кінуў крыж, кінуўся туды ў ваду сам і ўтапіўся. Вось, панове, і думайце, што сабе хочаце. Рыхава чаша янром наліва, а так полна, а ті полна, што не
паліецца і не паліе, а так поўна. Гісторыя вось гэтай вёскі Магілёўцы, она цікавая вельмі і багатая. І распавесці аб гэтай гісторыі вось за такі кароткі час ну проста немагчыма. Так што, панове, калі дасць Бог здароўя, то мы сюды вось яшчэ наведаемся. Ну, а на сёння да пабачэння, поспехаў, всё самае найлепшае.